З атэстатам сталасці ў дарослае жыццё. Больш за 8 тысяч старшакласнікаў вобласці развіталіся са школай. Першымі выпускны баль прагучаў для хлопцаў і дзяўчат Маладзечна. Самыя галоўныя для школьнікаў урачыстасці прайшлі ў цэнтры культурнай сталіцы Беларусі. Элеанора Лутовіч пра імгненне, якое не забудзецца ніколі. Яшчэ учора Ірына здавала свой апошні школьны экзамен, а сёння ўжо развітваецца са школы. Словы і думкі, якія блізкія ў дзень выпускнога балю бацькам, але ніяк не ўчорашнім школьнікам, якія так доўга чакалі гэтага дня. І нават падчас іспытаў не забылі пра сукенкі, туфлі і прычоскі. С класса восьмого всегда ходила, в амфитеатре всегда было праздник, все выпускники собирались, все время с девочками ходили, так смотрели на выпускниц. Все время так тоже хотелось быстрее этого дня. Апошні штрых, і сардэчна запрашаем на баль. Адточаная па і лёгкае хваляванне, якое з выпускнікамі раздзяляюць і бацькі, якім, як заўсёды бывае ў такіх выпадках, не верыцца. Тяжело отпускать детей своих, хотя ты понимаешь хорошо, что это просто необходимо, иначе они не состоятся как взрослые люди. Конечно, трудно, и в то же время это наше будущее. Были и веселые моменты, и были и грустные, были волнительные, но это на самом деле для такого возраста очень тяжело это осознавать, что 11 лет прошли буквально за секунду. Не хаваюць хвалявання і бацькі Ірыны, маці выпускніцы на правах роднага чалавека і выдатніцы, якой была ў свой час, не менш перажывае і за будучыя адзнакі дачкі. Дети радуются и говорят о том, что у них наступает взрослая жизнь, а мы-то, взрослые, понимаем, что сегодня, уходя из школы, они уходят из детства. Впереди очень сложный месяц, централизованное тестирование, дождаться результатов и, конечно же, желание, чтобы поступил ребенок туда, куда мечтает. Ребята не сдерживают слез, потому что им горестно расставаться со школой. Они стараются запомнить звуки этой школы, потому что, наверное, не скоро придут в эти стены, но слова благодарности мы слышим всегда. Но и так как в нашей школе каждый год выпускаются военно-патриотические классы, то все наши знаменитые выпускники являются военными. Ну и служат нашей родине, охраняют ее границы. Больш за тры дзесяткі выпускнікоў, дзесяткі падзячных лістоў і ганаровых грамат. З такімі талентамі ўрачыстая цырымонія можа доўжыцца не адну гадзіну. Таму без лішніх сентыментаў, тым больш, што для эмоцый на вечара час яшчэ знойдзецца. Сяброўскія абдымкі, бясконцыя фота на памяць, і са школьнага парога адпраўляецца святочная калона, паглядзець на якую сабралася без малога палова горада. Урачыстае шэсце выпускнікоў традыцыйна застаецца адным з найпрыгажэйшых мерапрыемстваў дня развітання са школай. Яшчэ ўчора вучні, а сёння ўжо абітурыенты і будучыя спецыялісты з усяго раёна у Маладзечне збіраюцца каля вечнага агню. Па сутнасці, пасля атрымання атэстатаў гэта іх першы самастойны крок у дарослае жыццё, якое пачынаецца з годнай і вялікай справы.